Цябе. Народзішся, агалосіш, праз анёлаў нас запросіш, прывітаць Цябе. Сёння вітае цэлы свет Цябе. Спевы, молитвы, кожны шле свое, просить ласки и опеки тут на свете и навеки в небесной хвале. Просить ласки и опеки тут на свете и навеки в небесной хвале. Станьмо покорно мы перед Христом, сменится скоро свет, где мы живем. Веру сполза живую, духом правды накерує нас у вечный дом. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с духом Твоим. Дорогие браты и сестры, сегодня Святый Костел католицкий отзначает свято святой сям'ї Єзуса, Марии и Юзафа. Это свято заўсёды отзначается у неделю подчас октавы Божьего народжения. Что значит слово октава? Еще раз потлумачу, это 8 дзён молитвы, як один день. Это такая традиция библейная, калі великое свято, и после этого свята праз 8 дзён продолжают молитвы, прославляючи ось гэтае свято, гэтае здарэнне. Вось мы так само, у нас в костеле католицком есть 3 октавы. Октава Божьего народжения, октава Пасхи и октава спаслания Духа Святого. Сегодня мы подчас гэтай святой імшы, інтэнцыя наступная, мы молимся за святароў з кангрэгацыі місіянераў святой сям'і, якія працавалі ў нашай парафіі. Это новейшая гісторыя нашай парафіі ад пачатку існавання ад 90-х гадоў мінулага стагоддзя. У нас працаваў ксёндз Яраслаў Зарацкі, які распачынаў гэту парафію, які, на жаль, памёр даволі ў маладым узросце, ксёндз Адам Врубель, ксёндз Рышард Пешхала, ксёндз Сергей Добрагост, ксёндз Дзяніс Шастаковіч. Яны ўсе неслі калісьці службу тут, хоць адзін, хтосьці больш, хтосьці менш у нашай парафіі. Мы па традыцыі кожны год у гэты дзень стараемся молиться за гэтых людзей, якія тут працавалі, якія пакінулі свой пэўны ўклад у развіццё касцёла, стаўпецкага касцёла, вось нашай парафіі менавіта той, дзе мы з вами зараз жывём, гэтага касцёла, у якім мы з вами молімся. Я так само молюся і за сясцёр, якія працавалі, сясцёр тоже з кангрэгацыі місіянераў святой сям'і, якія працавалі тут у нашай парафіі, няхай пан Бог ім благаслаўляе, за сясцёр францішканак, якія тут былі доўгі час, працавалі, сестра Юля і сестра, забыў, Миколь, да. Вот, они долгий час працавали. И теперь у нас так само, видите, мы от святой семьи не отходим. У нас працуют сестры с конгрегации святой семьи из Назарету. Поэтому вот, мы молимся так само за их. Они вчера святковали 150 годдя початку своего існування этой конгрегации. Мы молимся за их и просим Пана Бога Всемогутного, каб Пан Бог им благословил у штодзённасці, каб одарыў дарамі Духа Святого, каб яны не толькі самі ішлі па дарозе да збаўлення, а давялі таксама шмат людзей па дарозе да збаўлення. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемогутнаму і вам, браты і сёстры,
што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Боже, Ты дав нам святую сім'ю як приклад. Учини, просим, каб мы, злученные взаимной любовью, наследовали ее цноты в наших семьях и праз гэта досягнули вечной радости в Твоим небесным доме. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, и який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог, праз усе веки вечные. Amen. Читання першої книги Самуэля. У тыя дні зачала Ганна і праз пэўны час нарадзіла сына, якому дала імя Самуэль, бо казала: «Я выпрасіла яго у Пана». І пайшоў яе муж Элькана і ўвесь дом ягоны, каб здзейсніць для Пана штогадовую ахвяру і сваё абяцанне. Але Ганна не пайшла, бо сказала мужу свайму: «Не пайду, пакуль немаўля не будзе аднята ад грудзей, і я не прывяду яго да Пана, каб ён застаўся там назаўсёды».
Калі Ганна адняла ад грудзі Самуэля, яна ўзяла яго з сабой, забіраючы таксама трохгадовае цяля, 1 меру мукі і мех віна, і прыйшла з ім у селом, у дом пана. Хлопчык той быў яшчэ дзіцём. І забілі цяльца, і прывялі таго хлопчыка да Элія. І сказала яна: «О, гаспадар мой, няхай жыве душа твая, спадар мой. Я тая самая жанчына, якая тут перад табою стаяла і малілася да пана, маліла аб гэтым хлопцы, і выканаў пан просьбу маю, якую узносіла да яго. І вось я аддаю яго пану ва ўсе дні, пакуль жыць будзе, ён прызначаны будзе для пана». І пакланілася там пану. Гэта слова Божае. Счастливый, кто живее у доме твоим погоне. Счастливый, кто живее у доме твоим погоне. Якие милые твои шатры, Пане, могутя, знемогаем гнется душа моя. У дворы пана сердце мое и тело радостно кличут до Бога живого. Счастливый, кто живее у доме твоим погоне. Счастливый, кто живе у доме твоим, яны вечно спевают тобі. Счастливый человек, сила якого у тобі, стежки у серця якого скеровані до тебе. Счастливый, кто живе у доме твоим погоне. Пане Боже, могутя, выслухай мою молитву, схили в уши Божия кува. Боже, оборона наша, погляди, погляди на твар помазанника твоего. Счастливый, кто живе у доме твоим погоне. Читання першого послання святого апостола Яна. Умилованные, поглядите, якую любовь дал нам Отец, как мы назывались детьми Божьими, и мы являемся ими. Тому свет не ведая нас, что не познал Его. Умилованные, теперь мы дети Божии, але яшчэ не выявілася, чым будем. Ведаем, что коли Он объявится, мы будем подобными до Его, бо убачим Его таким, яким есть. Умилованное, коли сердце наше не осуждає нас, то мы маем отвагу перед Богом. А чим не попросим, отрываем от Его, бо заховуємо заповідь Ягоне і робим тое, что Ему подобается. А заповедь Его такая, как мы верили у имя Сына Его, Иисуса Христа, и любили один одного, як Он загадал нам. І хто заховує заповіді Ягоне, той живе у Богу, а Богу їм. І по духу, якого дав нам, ми довідаємося, що Він живе у нас. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Открий, Пане, наше серце,
Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Хвала Тебе, Пане. Бацькі Езуса хадзілі штогод у Іерусалім на свята Пасхі. Калі яму было 12 гадоў, яны прыйшлі паводле звычаю ў Іерусалім на свята. Калі пасля заканчэння дзён свята яны вярталіся, засталося дзіця Езус у Іерусаліме і не заўважылі гэтага ягоныя бацькі. Думаючы, што ён ідзе з падарожнымі, прайшлі дзень дарогі і тады пачалі шукаць яго паміж сваякамі і знаёмымі. Не знайшоўшы, вярнуліся ў Іерусалім, шукаючы яго. І сталася, што пасля 3 дзён знайшлі яго ў святыні. Ён сядзеў сярод настаўнікаў, слухаючы іх і пытаючыся ў іх. Усе ж, хто слухаў яго, дзівіліся розуму і адказам ягоным. І, убачыўшы гэта, здзівіліся і сказала яму маці ягоная: «Сыне, чаму ты так зрабіў нам? Вось айцец твой і я ў вялікім смутку шукалі цябе». І сказаў ім: «Чаго ж вы мяне шукалі? Ці не ведалі, што мне трэба быць у тым, што належыць айцу майму?» А яны не зразумелі таго, што ён сказаў ім. І, пайшоўшы з ім, і прыйшоў у Назарэт, і быў ім паслухмяны. А маці яго захавала ўсе гэтыя словы ў сэрцы сваім. Езус жа узрастаў у мудрасці, у гадах і ў ласцы у Бога і ў людзей. Гэта слова Пана. Дайце. Ёсць біскупа зварот, я вам пачытаю гэты зварот трохи, знаеце, а то невялічкі, так, трохи пару сторонок, але мелко напісаны. Арцыбіскуп звяртаецца да нас: «Мілаваныя браты і сёстры, у святай святой сям'і Езуса, Марыі і Юзефа сардэчна вітаю ўсіх вас. Складаю вам самыя шчырыя пажаданні і віншаванні, асабліва усім нашым сем'ям. Сёння на вашае свята. Ваш дзень і дзень удзячнасці Богу за тое, што дазваляе нам дзяліцца любоўю і ўдзельнічаць у стварэнні новай рэчаіснасці, новага жыцця нашай будучыні. Бо і касцёл – гэта сям'я сем'яў, і дзяржава – сям'я сем'яў. Мае дарагія, некалькі дзён таму мы святкавалі Божае нараджэнне. Асаблівую падзею ў жыцці хрысціянаў. Сёння нас не пакідае гэтая атмасфера радаснага захаплення любоўю Бога да чалавека. Сімвалічныя яселькі нагадваюць нам, што больш як 2000 гадоў таму уцелаўлёны Бог Езус Христус выбраў чалавечую сям'ю, каб прыйсці да кожнага чалавека і навучыць яго любіць. Сёння ў нядзелю святой сям'і хочацца паразважаць над гэтым вялікім дарам Пана Бога, над яго любоўю да нас. Христос не баяўся любові, а ў поўнай меры адкрыў чалавеку праўду пра Бога, які ёсць любоў. У лісце да сем'яў святы Ян Павел II пісаў: «Адзінародны сын, адзінасутны айцу, Бог ад Бога і святло ад святла, увайшоў у гісторыю людзей праз сям'ю. Бо ён, сын Божы, праз сваё ўцелаўленне пэўным чынам аб'яднаўся з кожным чалавекам. І ён працаваў чалавечымі рукамі, думаў чалавечым розумам, дзейнічаў чалавечай воляй, любіў чалавечым сэрцам, народжаны з Дзевы Марыі. Ён сапраўды стаў адным з нас, падобны да нас ва ўсім, акрамя граху». Так, як сведчыць Евангелие, Бог сапраўды жыў сярод нас у сям'і, падобнай да нашых сем'яў. Паводле катэхізіса каталіцкага касцёла, хрысціянская сям'я – гэта супольнасць веры, надзеі і любові. Сямейнае жыццё, прыклад якога мы чэрпаем з жыцця Марыі, Юзефа і Езуса, павінна быць жыццём любові.
той любові, якая гатовая прабачыць і заўсёды гатовая ахвяравацца дзеля іншых. Слова «сям'я» у адпаведнасці з сучасным вызначэннем азначае супольнасць, якая паклікана для развіцця індывідуальнага і грамадскага жыцця. Сям'я з'яўляецца першай і найважнейшай супольнасцю ў жыцці чалавека. Адна з вядомых цытатаў святога Яна Паўла II гучыць вельмі прароча. Сям'я, моцная Богам, становіцца сілай чалавека і сілай усяго народа. Сапраўды ў гэтых словах змешчана не толькі мэта сям'і, створанай Богам, але і гарантыя шчаслівай будучыні ўсяго народа. А значыць, кожнай краіны, дзе жывуць верныя Хрысту людзі. З Евангелія мы ведаем, што Юзаф і Марыя былі першымі, хто адкрыў Езусу праўду пра Божую любоў. Яны выканалі ўсе патрабаванні закона, распачаўшы такім чынам працэс выхавання маленькага Езуса. Дзякуючы іх намаганням і ласцы Бога, Айца Езус рос, развіваўся і напаўняўся мудрасцю. У Марыі і Юзефе, якія схіляюцца над маленькім Езусам, мы адкрываем таямніцу сямейнай любові. Трэба знайсці час, каб затрымацца і паразмаўляць, будаваць трывалыя сувязі. Святая сям'я, як вядома з біблейскіх апісанняў, не мела вялікай маёмасці, аднак кожны раз, калі углядаемся ў яселькі, мы адкрываем радасць бацькоў, якія з захапленнем глядзяць на Божае дзіцятка, і, нягледзячы на холад, яны задаволеныя, шчаслівыя любоўю і прысутнасцю Бога сярод іх. Напэўна, кожная сям'я мае ў сабе штосьці ад гэтай сям'і з Назарэту. Таму ў кожнай сям'і трэба выхоўваць гэтае захапленне любоўю. Бо там, дзе ёсць любоў, там няма адзіноты. Браты і сёстры, калі ў сужэнстве будзе любоў, заснаваная на Божай любові, то гэтай сям'і заўсёды будзе лягчэй пераадольваць усе нягоды і праблемы. Мы ўсе павінны ўсведамляць, што хрысціянская сям'я павінна быць прыкладам любові і еднасці, прыкладам для іншых сем'яў. Бо ў еднасці сям'і адлюстравана айцоўская любоў, якою Бог адарыў і адорвае нас, спасылаючы свайго адзінароднага сына, ахвяраваўшы за збаўленне грэшнага чалавецтва і яго цярпенні на крыжы. У тых сем'ях, дзе Бог на першым месцы і жыццё ў сям'і заснавана на ўзаемнай любові, лягчэй перажываюцца штодзённыя клопаты. Вера дае сілы, і вера лягчэй у кожны момант, і з верай лягчэй у кожны момант жыцця. Памятаем, што сям'я – гэта першая крынічка веры, з якой дзеці будуць чэрпаць любоў і надзею праз усё сваё жыццё. У сям'і мы закладаем падмурак таксама і для асноваў будучай сям'і, якую ствараюць нашыя дзеці. Бо менавіта з сям'і дзеці атрымліваюць першыя базавыя каштоўнасці. Калі дзеці бачаць, што іх бацькі разам моляцца, калі ўся сям'я разам ідзе ў касцёл, то тады яны адчуваюць сябе часткай сваёй першай супольнасці сям'і. Дзеці, падкрэсліваў Ян Павел II, гэта самы каштоўны дар сужэнства і яго вянец. А сям'я – гэта камунія. У сям'і, народжанай з сакраменту, касцёл знаходзіць сваю калыску і месца, дзе ён уваходзіць у пакаленні, а яны складаюць касцёл. Разважаючы над Евангеліем, мы можам вылучыць пэўныя рысы і каштоўнасці святой сям'і. Чуласць, клопат, любоў, місія, пакліканне, адносіны да Бога, веданне святога Пісання, катэхеза. Езус ведаў святыя кнігі вельмі добра, рэлігійныя практыкі, яны рэгулярна хадзілі ў Ерусалімскую святыню. Все гэтыя каштоўнасці павінны быць характэрнымі для кожнай хрысціянскай сям'і, і іх трэба пастаянна практыкаваць і развіваць. Безумоўна, прыкладам для ўсіх сем'яў чалавецтва з'яўляецца святая сям'я, адданая,
прысвечаная Богу сям'я, якая рэалізуе яго планы, з'яўляецца супольнасцю камуніі жыцця і любові ў вернасці, школай любові і служэння бліжняму і Богу. Гэта малы касцёл, ячэйка грамадства, задуманая самым Богом сям'я, гэта першая і часта самая важная прастора, дзе фармуецца нашае сумленне, маральнасць і рэлігійнасць. У сённяшні час сапраўднага крызісу базавых маральна-этычных каштоўнасцяў сямейны дом з'яўляецца месцам, дзе новыя пакаленні маюць магчымасць пазнаць Бога. У адхартацыі «Фаміліаріс Консорціо» пра заданні хрысціянскай сям'і ў сучасным свеце папа Ян Павел II падкрэслівае, што толькі прыняцце Евангелля Хрыста дазваляе дзейнічаць усім надзеям, якія чалавек слушна ўкладвае ў сужэнства і сям'ю. Сужэнства і сям'я павінны быць унутрана скіраваныя да рэалізацыі ў Хрысце. Таму ім патрэбная яго ласка для аздараўлення ад ранаў граху і вяртання да пачатку. Гэта значыць да поўнага пазнання і выканання Божай задумы. Таму, калі мы дзесьці страцілі сэнс сужэнства і сям'і, мы, безумоўна, страцілі і Езуса. Але Езус заўсёды дазваляе нам яго знайсці, не дакарае толькі проста. Вяртаецца з намі дадому пад сямейны дах, бо гэта яго сям'я, заснаваная ў імя яго і асвечана яго благаслаўленнем. Святы Ян Павел II, якого называюць папам сям'і, падкрэсліваў, сям'я – гэта шлях касцёла. Сям'я арганічна знітаваная з народам, а народ з сям'ёй. Папа Бенедыкт XVI раіў, дарагія сем'і, часта прасіць аб дапамозе панну Марыю і святога Юзефа, каб яны навучылі вас прымаць Божую любоў так, як яны яе прызнялі. Безумоўна, нялёгка, асабліва сёння жыць вашым пакліканнем, але рэальнасць любові цудоўная. Гэта адзіная сіла, якая сапраўды можа перамяніць свет. Папа Францішак нагадвае, што сем'і павінны усведамляць, што яны з'яўляюцца не проста аб'ектамі душпастарскай і грамадскай апекі, але актыўнымі суб'ектамі, адказнымі за будаванне касцёла і ўдзел у жыцці грамадства. Вось чаму, па словах папы Францішка, задача сем'яў будаваць масты паміж пакаленнямі, каб перадаваць каштоўнасць, якія будуюць чалавецтва. Патрэбная новая творчасць, каб сярод сучасных выклікаў захаваць каштоўнасць, якія робяць нас народам у грамадстве, а ў касцёле народам Божым. Няхай у гэты святочны перыяд, у сённяшняе свята святой сям'і, не будзе недахопу радасці ад таго, што мы знайшлі Езуса ў святыні, у ясельках, знайшлі яго ў сакраментах. Няхай у нашай сям'і запануе сапраўдная радасць, шчасце і Божы спакой. На кожны дзень надыходзячага новага юбілейнага 2025 года шчырага сэрца благаслаўляю у імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. Дорогие браты и сестры, хотел бы только два слова так само додать, глядячи так на нашу сучасное становище, не только в наших семьях, я уже тут проборщом, дай Боже, уже 6 год исполнилось, понимаете, то уже так, сьомий пошел. Троху бачу ситуацию нашей парафии, что тычить наших семей. Можно говорить много, можно говорить не только много, але вучить тоже много можно. Но коли практики некой не будет, вось с того, что мы говорим, бо мое основное задание – это навучание про Бога, гэта таксама молитва за усіх і за сябе, і за вас. Это маё асноўнае заданне тут, бо іначай немагчыма. Я не магу быць лекарам,
у шпіталі працаваць, бо я не ведаю дастаткова медыцыны. Але калі мы прыходзім у шпіталь, мы чакаем, што лекар нам выдасць пэўны рэцэпт, і ён, напэўна, нам паможа ў здароўі. Калі мы едзем да механіка, мы ведаем, што ён спецыяліст. Яго вучылі на гэта. Калі мы едзем да механіка, які таксама, пэўна, вучыўся, пераважна вучыўся механік, які ведае, што з машынай трэба рабіць, ведае, як трэба зрабіць тое ці іншае, мае практыку. Ён дае таксама рэцэпт для нашай машыны, кажа, што трэба замяніць, што трэба дабавіць, што трэба адняць, кажуць, каб машына добра працавала. Калі ідзем да інжынера, калі ідзем у іншае месца, дзе працуюць спецыялісты, мы ведаем, што трэба прыслухацца к іх думкам гэтых спецыялістаў. А калі заходзім да касцёла, мы ведаем, што ксёндз нас павучыць рэлігіі, і рэлігіі павучыць так, як трэба. Бо яго столькі гадоў вучылі, ён столькі гадоў вучыў. Ён раскажа, як правільна верыць, згодна, каб застацца ў касцёле, каб атрымаць святыя сакраманты, каб жыць далей жыццём. Таксама ксёндз павучыць, што сагласна біблійным, я не вучу нейкіх там тэорый, я не ведаю кагосьці чалавека. Я вучу тэорыі толькі, якія дае нам, і таго, што дае нам Езус Христус. І ўсю сваю навуку, усе свае веды базую на тым, што ён вучыў, як разумелі першыя хрысціяне, як разумелі, як трэба нам гэта разумець, як касцёл пастанавіў гэта разумець, бо гэта, знаеце, не адзін чалавек над гэтым задумаўся. І таксама ў гісторыі, то есть няма іншага шляху, калі мы хочам, каб усё адбылося, я ось рэкамендую, калі мы хочам, каб усё адбылося добра ў нашым асабістым жыцці, ў нашым штодзённым жыцці, у нашым сямейным жыцці, мы павінны прыслухацца да таго, што кажа касцёл, што кажа Езус Христус. Бо ён нам павучае, нас павучае заўсёды добра. І хоча аднаго, каб добра было. І калі чалавек удзяляе шлюб, кажуць, калі шлюбуюцца, бо касцёл не ўдзяляе шлюбу, шлюбуе пры шлюбаванні, ёсць две асобы, муж, жонка, якія шлюбуюць адзін аднаму любоў, вернасць і павагу сужэнскую. Касцёл благаслаўляе ўсяго гэта. Гэта вельмі важна добра зразумець. І самае галоўнае, вось рэцэпт да сённяшняй сям'і, да жыцця кожнага з нас, дарагія браты і сёстры, да жыцця кожнага з нас зразумець пра вернасць і зразумець пра прабачэнне. То есть вернасць і павага. Вось тут павінна быць. Я шаную, уважаю другога чалавека, я стараюся быць верным другому чалавеку. Нават вернасць можа быць трошачкі ніжняя, але павага, паважаць другога чалавека. Вось сённяшнім сем'ям гэтага не хапае. І часамі людзі вырастаюць уже да пенсіянернага возраста, а павагі адзін да аднаго, жывуць, церпіць, яшчэ сцерпіць, хто першы памрэ, потом будуць спавядацца, што вось цяпер то я ўжо святы ці святая, жонкі ці мужа няма з кім грашыць. Я разумею, што сямейнае жыццё гэта не стан граху. Дарагія, сямейнае жыццё гэта стан ласкі, а не стан граху. Каб не грашыць, то павінны шанаваць адзін аднаго. І ўсё, і больш нічога, шанаваць адзін аднаго, паважаць адзін аднаго. Супружескае уважэнне павінна быць адно к аднаму. Гэта найважнейшае. Каб было уважэнне, мы гаворым, вось мы прысягаем перад Богам, вот это ўсё, што мы гаворым падчас сужэнскай прысягі. Гэта вельмі важна. Ну і прабачэнне. Уважэнне, пашана і прабачэнне. Так мы шануем адзін аднаго, стараемся у словах сваіх шанаваць, у думках, перш за ўсё, шанаваць адзін аднаго. І ў чынах шанаваць адзін аднаго. У чынках шанаваць адзін аднаго. Думкі, словы і ўчынкі. Гэта вельмі важна. Без гэтага ніяк немагчыма. Ну і прабачаць.
Дорогие браты и сестры, мы ж не боги. Нехай ніхто не лічыць сябе Богом, что як яму сказали некую неправду, так он уже там обиженный на весь свет. Как посмели мне сказать неправду, а сам чи сама лже на кожном кроку. То есть питание такое, мне можно говорить, а то есть я могу говорить, а мне то этого не можно говорить. Мне не можно обманывать. Мне не можно, вот всякие люди такие-сякие, навокал, одни обманывают, они что? А чему учить Иисус Христос нас, якой молитве? Ойче наш учится. Вельми хорошая молитва, что мы всем повинны пробачать. Коли Христос Петра запытал, сколько разов, не, Петр Христа запытал, Пане Иисус, сколько разов мы повинны пробачать один одному? Чи аж 7 разов, это значит завсёды. А Пан Иисус сказал 70 по 7 разов. Это завсёды. Як тебе попросили пробачения, пробачить, найти в себе силу, пробачить другому человеку. И не умеешь, учися. Их не умеешь, ну, на что жить, на что издеваться над другими людьми и робить себе Бога. Что вот он это вот такие, я тут Бог, я тут одразу гром и молнии пущу, як ты щось зробиш, шаг влево, шаг вправо, и помилишься. Кожний чоловік має право помилитися. Кожний, абсолютно. Кожний має право помилитися. І милиться. Чи муж, чи жонка, чи діти, чи батьки мають право помилитися. Нема досконалих людей, окромя Пана Бога. Нема досконалых людей, кроме Пана Бога. И мы это повинны зразуметь ясно и коротко. И поэтому, что тычить наших семьев, это вельми важная з'ява, яка повинна бути пробачення, узаємопробачення. Чому розводи є, бо нема узаємопробачення. Ага, помилився хтось, все, не пробачу ніколи. І буду себе мучить, і буду всіх навокал, і дітей буду мучить, і всіх навокал буду мучить, бо я не умею пробачати. Мене не навчили этому робити, не навчили пробачати. Ось пробачення, а йдемо до сповіді і просимо пробачення Бога. Правда, некоторые приходять, нема грехов, ксьонз, найди, побудь пророком, найди грехи. Не хочется, другий раз возьму молитовник, Ойче наш, и по порядку буду читать, а там сторонок 20 написано. Вот, покуль все не прочитаю, на все вопросы не откажут, не отойдет от споведницы. То есть человек есть завсёды за что попросить у Бога пробачения, дорогие браты и сестры. Мы повинны это зразуметь. Пробачение повинно быть. Пробачение, пошана повинна быть другому человеку. Як он не надоедая, этот человек, на его глядишь уже 50 год, кажется, уже глядеть не хотел бы. Ну так закрой бочки, закрой, да походи 2-3 дня, да и все, будет святый спокой, или ни на кого не гляди, да. Вот тогда будет святый спокой. Ну поэтому, дорогие браты и сестры, есть так, як есть, конечно, в нашем житті, але щось мы, як христиане, повинны поправлять в нашем житті. Поправлять, не быть слепыми этими самыми, як кажуть, котятами, і йти на затрацення в пекло. Але щось поправлять, бо ми ж християне. Ми люди, але ми ж християне. Ми ж християне. І це не здарма говорять. Я ось жадаю, знаєте, одного, нехай злость, нехай над вашим злостю не заходить сонце. Ось. До заходу солнца должно быть разобраны все справы, коли есть что-то, коли разловались на когось, еще что, как солнце не заходило. Вот это не можно. Хай Пан Бог нас благословляет. Амин. Вызнаем нашу веру в одиного Бога, Аица, Творителя неба и земли, всего важного и неважного, и в одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего, и Руси веками, Бога от Бога, святого светла, Бога от Бога собрал, наружной Аисы,
Доступна Ісу, ради якого все сталося. Деле нашего избавления, зашел с неба и утелился Духа Святого, с Девы Марии, стался человек, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес по воскресения, и зашел на небо. Сядеть проворочается, и снова придет в рай, судить живых и померных, и его Даст не будет конца. Молитвы Святого, Пана и животов, Вызнаю один хрост для отпущения грехов и желаю возвращения миру и життя вечного в будущем свете. Разом з Єсусом, Марією і Юзефом узнесем до Бога Отца молитвы за все семьи. Молимся за святый Костел, про свою деятельность, и он сведчил об любови Иисуса Христа до каждого человека. Тебе просим. Молимся за тых, кто в нашей краине занимается питаниями семьи, каб яны клопотилися про е сапраўднае добро. Тебе просим. Молимся за католицкие семьи, каб яны наследовали святую семью, живучи у шчырай любови. Тебе просим. Молимся за сужэнствы, каб з Божай дапамогаю яны умели вырашаць усе складаныя пытанні. Тебе просим. Молимся за тых, хто мае намер стварыць сям'ю, каб яны добра падрыхтаваліся да гэтага адказнага кроку ў сваім жыцці. Тебе просим. Слухай нас, Нехай Бог усемагутны благословіць усіх святароў, якія працавалі ў нашай парафіі. Ксяндзу Ярославу дарыць радасцю жыцця вечнага. Усіх сясцёр, тых сясцёр, якія, можа, памерлі, нехай Бог адарыць іх радасцю жыцця вечнага, якія працавалі, якія працуюць у нашай парафіі. Прошу Божага благословення для іх. Тебе просим. Дорогие, молимся, просим святла Духа Святого, каб Дух Святы зышоў на тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў, асабліва вайны ва Ўкраіне, гэтага забойства страшнага, якое чыніцца. Мы бачым, што яно ўсё больш і далей, глыбей пашыраецца. Дух Святы, прыйдзі, просім Цябе, адары сваёй ласкай разумення то кожнага чалавека, ад каго залежыць спыненне вайны. Цябе просім. слухай нас, Пане. Малю таксама і прашу Бога ўсемагутнага за ўсіх людзей несправядліва пакрыўджаных у нашых сем'ях асаблівым чынам. Можа, мы не ведаючы пакрыўджылі, можа, за незразуменне ўсякія, за слабасці ўсякія, таксама бывае крыўдзімся на другого чалавека, а ён такі, які ёсць. Яго ўжо не памяняеш, дарагія браты і сёстры. Кожны з нас нарадзіўся у сям'і, кожны з нас узяў з сям'і тое, што ўзяў. І гэта аснова. Мы павінны гэта зразумець. Нават святары бяруць, перш за ўсё, найбольш сваіх паводзін з сем'яў. Не там, у іх там ужо в семінарыі не вучаць на роботаў. І не становяцца ў семінарыі роботамі, і святары таксама. Яны шмат чаго бяруць сем'яў, з таго грамадства, якое ёсць. Поэтому за пакрыўджаных людзей усіх мы молімся і просім Бога ўсемагутнага. Малюся за тых людзей, якія несправядліва асуджаныя. Ёсць шмат святароў ва ўсім свеце несправядліва асуджаных, біскупаў. Ось, няхай Христос Пан дасць ім сілы моц вытрываць, застацца вернымі Богу. Цябе просім. І за ахвярадаўцаў, прашу Божа благословення для ўсіх, за тых, хто стараўся дапамагаць і ў парафіі, пры касцёле, малітвамі сваімі, можа, нейкімі парадамі сваімі, ці яшчэ чымсьці дапамагчы нам у нашых справах, каб узяты храм Божы, дом Божы паўстаў
у нашым горадзе, каб мы кансекравалі яго, каб мы вырабілі ўсе неабходныя дакументы. Гэта вельмі важна. Нехай Пан Бог усім благаслаўляе. Цябе просім. Молімся за нас, прысутных на гэтай святой імшы, каб гэты святочны час яшчэ больш паяднаў нас з Богам і з нашымі бліжнімі. Цябе просім. Усемагутны Божа, прымі ласкава ўсе просьбы і ўчыні, каб нашыя сем'і жылі ў тым самым духу, які напаўняў святую сям'ю праз Хрыста, Пана нашага. Амин. Сідайце, калі ласка. Иисус Христос, спаси так малый. Хвала Богу на вышинях, супокойся ми. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Пячоры волы вослик клинчать Серафим, Постворителя познали у дитятку ты. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Пастушки побегли хутко, их анёл послал. Привітали щирим серцем, кожний заспівав. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу і ахвяру прийняв Бог і Отець усемогутним. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костюлу святому. Боже наш Ойче, складаючи Тобі гэтую ахвяру милостивлення, покорно Тебе просі. Ка про заступництво Богородицы Панны и святого Юзефа, Ты одарил наши семьи Твоей ласкою с упокоем, праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами, И с Духом Твоим. у гору серці. Условим их до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Угодно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойче, усемагутны вечны Божа. Бо праз таямніцу уцелаўлёнага слова зазяла для вачэй нашай душы новае святло Твоей хвалы, каб мы, пазнаючы Бога ў бачнай постаці, былі ім узнесены да любові нябачных рэчаў. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разом з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана.
Ты святый, и справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенную моцию Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неспынно збираешь народ свой, ко воду сходу солнца и до заходу, складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому в едности с усим костелом, у наисвятейший день, коли благословленная Мария у непорушном деводстве народила свету Збавцу, проз Яго покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцею Духа Твоего гэтые дары, якие мы принесли Тебе на ахвяру, каб стали сеяны телом и кровью Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказав здійснять гэтую таямницу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Подобным чином по вечері узяв келих і подяку Табе складаючи, благословив і подав своїм вучням, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келих крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресенье и чекаем Твоего прийстя у хвалу. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Его цудовное воскресенье у Него в шесті, чекаючого другого прийстя, с подякою складаем Табе гэтую живую и святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твоего костела и прими его як ахвяру, якой Ты пожадал быть умилостивлены. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, каб мы смогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперв с Наисвятейшей Панной Богородицей Марией, со святым Иосифом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михаилом, Рафалом и Гавриэлем, со святым Казимиром и благословленным ойцом нашим Фавияном, и всеми святыми про заступництво, яких мы сподяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавый умацаваць у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі, со слугой Твоим папам нашим Францишком, бискупом нашим Юзефом, с усими бискупами, усим духовенством и усим народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбу этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою всіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер и всех, кто власти Твоей дошел с этого свету. Милостиво прими володарство Твое, кабы мы, где и мы сподяемся быть, каб разом с ними завсюди радоваться Твоей хвале, праз Христа, Пана наша, праз якого даруєш свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче, всемогутный в едности Духа Святого, уся пошана и хвала праз усе веки вечные. Амен. Сын Божий стался человеком, каб мы могли стать детьми Божьими.
Тому повные удячности осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего, Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, дарить его супокоем и едностью, ки живешь, и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, яки береш на себе прахи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе прахи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, а дари нас упокоїм. Вось баранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартый, каб Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Бог наш з'явився на землі і жив сярод людей. Люли мой Иисусе,
кланялись все Ему, отдали пошану Богу нашему. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. Обвестил ангел святый об чудах там, неведомых на земле ранее людям. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. И несут анёлы пильно варту там, глядите, и Марии с Иосафом. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. Распознали в ней Мессию славного, Звалцу нам посланого ласкавого. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. Молимся, милосердный Отче, Ты умацовал нас небесным сакраментом. Учини просим, каб мы верно наследовали приклад святой семьи и пасля клопотаў гэтага веку разом з ёю удзельнічалі ў радасці вечнай. Праз Христа Пана нашага. Амин. Святый Арханёле Михале, Бережи нас у змаганні. сядьте, коли ласка, дорогие браты и сестры. А więc 1 студзеня у сераду урачыстасць Святой Богородицы Марии. Святая имша у Столбцах, это Новый год, первый день Нового года календарного. Святая урачыстасць Святой Богородицы Марии – это свята великая, згодна з прадпісаннямі, якія зазначаны ў календары, забаронена ўсялякая непатрэбная праца. Вось, таксама ў гэты дзень абавязковы ўдзел у святой імшы. Святая імша у нас у касцёле будзе о 11 гадзіне, у 13:00 у Свежні, адпаведна, і у 18:00 будзе таксама у Столбцах. Калі ласка, есть магчымасць наведаць, это старацца вось на гэтыя дні, так саветую. У 18:00 31-го, хто хоча прыйсці падзякаваць Богу, калі ласка, прыйдзіце, падзякуем Богу. У 18:00 будзе святая імша у аўторак.
То есть это будет 31 аўторак, так? Да. Ёсць святая імша ў аўторак, 31 числа. Можна падзякаваць Богу за год пражыты і папрасіць прабачэння, якщо нарабілі не таго, што трэба. Вось, і праславіць Пана Бога, это вельмі важна. Ну, але гэта не абавязкова, это хто жадае сабе, калі ласка. Але падзякаваць Богу трэба ўсім все равно. Вот. Завтра, в понедельник, у нас тоже в 18:00 святая імша. Далей у четвер 2 числа, перший четвер месяца, у нас святая імша, хіба в четвер, зараз скажу, так, у четвер і пятницу у 9. У 9, але вечером есть, як заўсёды, святая гадзіна, молитва, гэта для тых, хто хоча. Распачынаецца кожны першы чацвер месяца у нас у 23:00 в 11 часоў ночы до 12 мы молимся тут у касцёле, хто хоча, калі ласка, хто хоча дома, як хоча. То есть это чисто для пожадання. Першая пятніца на гэтым тыдні таксама прыпадае, у нас ёсць такая капліца, мы так уже некалькі месяцаў практыкуем, что першую пятницу, бо есть такая 15:00 гадзіна милосердности, ездим у каплицу Жатерова, там каплица Найсвятейшего Сердца Иисуса, а это вельми важно. Мы на прошлый год был присвячены Найсвятейшему Сердцу Иисуса. Мы постарались максимально отремонтовать эту каплицу, зробили вельми пригоженький алтар, вельми пригожий, да. Ну тут будет тоже пригожий, тут будет сам пригожейший в Беларуси, в Столбцах будет алтарь. Вот так, и он будет аж сюди заходить. Вот так вот. Это вот. Я уже приснил его, потому я знаю, как выглядает. Вот. Поэтому мы там 15:00 година коронку до Божьей милосердности молимся, потом святая імша. И вот это сгодно со словом Иисуса Христа, який навдясціў святой сестры Фаустыне. Вот это что тычыць. Першая субота у нас так само месяца припадае. У першую суботу у нас есть Фатимский ружанец, и Фатимский ружанец мы распачнем у 17:00. Фатимский ружанец распачнется в 17:00. Запрашаю на Фатимский ружанец. У 18:00 будет катехеза. Ксёндз Кирилл веде катехезу падрыхтоўку да бежмавання. Калі ласка, слухаем і приходим сюда, стараемся приходить, слухаем так само можно слухать по ютубе, гэта вось ён адсюль вядзе гэту канференцію катэхезы. Запрашаем. Я дзякую Пану Богу, что у нас есть вось так дапамога у служэнні нашым тут у Столбцах, можно трошечки больше зрабіць, большую планку взять, поэтому мы будем стараться. Вот, гэта што тычыць набажэнстваў на гэты тыдзень. Нічога асаблівага такога, але вось такія. У суботу святая імша рана ў суботу і вечарам у 19:00 ёсць нядзельная святая імша з нядзелі. Далей, я хочу шчыра падзякаваць усім вось напрыканцы года, шчыра падзякаваць усім парафіянам і за супольныя малітвы нашыя. Это самое наше основное – молить Бога, прославлять Бога. Это основа нашего христианского життя, основа того, что мы говорим, называем себе верующими. Верующими людьми мы верим, мы хвалим и прославляем Бога про наши молитвы, про наши прославления. Мы дякуем Пану Богу за все ласки, это вельми важно, дякую вам. Але так само дякую за ту фізичную допомогу, якую чынілі мы на наш касцёл. У гэтым годзе мы асвяцілі наш касцёл, кансекравалі касцёл, алтар у нас асвечаны, у нас, то есть у нас так, як павінна быць. Мы дзякуем Пану Богу за гэтую ласку. Мы столькі таксама уложили фінансавых сродкаў, каб не толькі дасягнуць мэты асвячэння, але каб упрыгожыць касцёл. І вы, як памятаеце, год начинали, собирали на гэтыя люстры, што такія прыгожыя. Так, яны прыгоженька даволі так упісаліся ў наш храм, асвятленне ўсё гэтага храма. Вось гэта дзякуем Богу за ўсё, што мы маглі зрабіць. Вось часткова алтар зрабілі, вось видим на працягу этого года. Это даволі вялікае фінансавае вложение. Я гаварыў,
Я трошачки падлічыў, толькі збольшага падлічыў, але калі мы паглядзім на ўсё, уключае абразы, уключае вось гэтую першую частку алтара, і гэта ўсё, гэты алтар ужо пацянуў за 40 уе. То есть это даволі такая, але яна даволі такая прыгожая і добрая інвестыцыя наша. Ну, тут уже будзе менш, далей трошачки будзем спакайней уже, не будзе такіх вялікіх інвестыцый, але будзем старацца крок за крокам рабіць там гэта ўсё. Ну, конечно, наша вялікая інвестыцыя была і вялікія намаганні былі ў раскопках. Я дзякую, мы откопали яшчэ один касцёл на всякий случай, хай будзе уже это самое. Все ж таки быў, там наши продки молились, мы его рыли, вырыли этот костел, как говорится. Зато як весело было в парафии, знаете. Плохие мысли не лезли в голову. У кого будут, как коли ласка на раскопки, одразу туда приходим. Этот самый. Ось, поглядите, мы зрабили, мы 4-ю часть костела откопали. Мы адремонтовали те фундаменты 4-й части до цикла 0, залили 4-ю часть костела. Мы самую такую проблематичную, тяжкую частку, где каплица была, откопали. И это самая такая, ну, складаная частка. Мне выдается, я еще не знаю, что дальше чекає, кажуть з нас. Ось, пока еще так, это, зима припинила трохи нас, это вот, ну, мы стараемся, конечно. Дякую щиро, что за вашу допомогу. Мы еще так потроху тоже працуем, ось нават у пятницу эту залили там частково бетоном, еще погода дозволила нам. Мы скористалися з этой погоды плюсовой, еще там позаливали частку стен, и ось яны якраз все добро так. Мы помолились там, имшу святую 24:00, 24 числа на 25, видите так. Мы попросили Бога за ласку тоже, подяковали за нашего отца Фабіяна, что у нас у Стовпцах есть такий святий, слуга Божий, великий святий, про якого вшановують люди на протягу 400 год. Мы помолились за померлых, які поховані там, і у нашому костелі там вельми много поховано людей, вельми много. И навокал костела могилки были католицкие, вельми великие были могилки, столпить. Там ховали людей больше 300 годов. Вы представляете? Больше 300 годов там людей ховали. Поэтому около костела, поэтому вы разумеете, сколько там могилок, сколько там людей поховано навокал. Ось гэта, дзякую вам шчырае за працы. Я хочу падзякаваць за дапамогу падрыхтоўкі касцёла да святаў нараджэння, навокал касцёла, і там, на раскопках, і ўсюды, няхай пан Бог благаслаўляе ўсім. Вось, як я ўжо згадаў, заняткі па падрыхтоўцы да сакраменту канфірмацыі праходзяць кожную суботу. Ёсць трансляцыя. У парафіі, як у мінулы год, аб'яўлены конкурс малюнкаў, падвядзенне вынікаў адбудзецца 12 студзеня у нядзелю хросту пана. Сёлетняя тэма «Чакаю цябе, добры Божа». Я шчыра дзякую вам за ваши ахвяраванні на працы пры касцёле, на ўсе працы, якія мы выконваем. Што у нас у плане на найбліжэйшы час? У нас у плане купіць пару кубоў добрага дрэва, дуба. Добрага дрэва. Ён даволі так, $1300 куб. Это вось такое дрэва, якое мы выкарыстоўваем на алтар, каб вось можна было выразаць далей, каб можна было майстраваць далей. Паціху гэта не так хутка робіцца, але вось каб это падрыхтавацца і вось у такім стылі далей прадаўжаць наш алтар патроху. Таксама ў бліжэйшы час я заказаў, вось мы частку балясак зрабілі пярэднюю, яшчэ две вось часткі тут з гэтай стараны. Это для упрыгашэння нашага касцёла, і вось гэта такі найбліжэйшы час, што нас чакае паціхонечку. Таксама куплены увесь граніт і прывезены граніт для таго, каб дарабіць сходы, якія недаробленыя навокал касцёла. Оплачаны граніт, усё толькі потом, калі вясною прыйдуць майстры, каб лажыць гэта ўсё, зрабіць гэтыя сходы, ну тады прыйдзецца ім троху заплаціць. Ну, троху больш як $3000 трэба будзе заплаціць за працу. Вот, гэта такія асноўныя аб'явы.
У нас у ларку есть книжечка да сакраманту бежмавання катэхізм, часопіс Аве Марыя, вельмі прашу набываць гэты часопіс, наша вера. Ёсць малітоўнікі, ёсць таксама, калі хто яшчэ не набыў календар на 2025 год. Вось гэта асноўныя аб'явы. Яшчэ раз, можа, так, дзякуем Богу за стары год і віншую ўсіх з надыходзячым новым годам. Хто, можа, каго убачымся ўжо ў наступным годзе, як Пан Бог усімагутны нам гэта дазволіць. Будьце асцярожныя на Новы год, пальцы не пхайце туды, куды не трэба, у тыя петарды ці яшчэ куды. Потом будьце асцярожны з зеленым змеем. Есть такой грех тяжкий, який называется неумеркование у ядзі піці гаспадыні. Не готуйте много яды, каб мужики потом целый тыдзень не доедали, еще потравите потом, не дай Боже. Вот, это поэтому легенько все повинно быть. Да. Всего наилепшего вам. Примите Божие благословение. Пан с вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуємо, Пане. Побіянь. Побіяння наш чудотворця, знав печалі оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наша ліга бережи. Побіяння наш чудотворця, знав печалі оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наша ліга бережи. Побіяння наш чудотворця, став печалі оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наша ліга бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугів Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служенням поширяли серед братов Твоїх і сестер, познання ім'я Твоего святого, обещаючи Слово Твое і уділяючи святые сакраменти, а дари ласки і хвали алтара, слуга Твоего, отця Фабіяна, заступника Столпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу отчину від нападків злого духа. Прос Христа, Пана нашого. Амен. Зорка Вифлеємська над землею сяє, радостную вестку людям обвящає. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость променится, будем веселиться. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость променится, будем веселиться. Промень ласки Божей на землю пролився, каптами до счастья славца народился. Не спи, обудися,